Дівчинки і хлопчики, поглядите, яка у мене сьогодні прическа пригожая. Цілий день, коли мимо люстерка ходжу, гляджу і любуюся. Ромал, салют, сябры, привітання, Яна. Добрий вечір, Рися. А ти чого така розхвалявана? Ромал, а ти нічого не ведаєш? Ні, а що здарилося? Як що? Буслик сьогодні йшов на занятки і читав книгу. По дорозі? Ага, книжка малому трапилася вельми цікава. Ось Яна вирішив, перед занятками я їду читати, каб довідатися, чим усе скончиться. Але коли йдеш по вулиці, треба глядіти, куди ступаєш, а то й можна звалитися. Ромал, менавіта гэта з бусликом і атрымалася. Бідний малий, він моцно побився? Ды не, але зваліўся прямо ў лужину. Ай-ой-очки, значить, буслик і запецкався і промок. Ой, і напевно вельми моцно розстроївся. Яна, буслика уже давно почистили і висушили. Бяда у іншым. І у чим? Ромал, книжка буслика звалілася ў лужину і таксама намокла вельми моцно. Ну, книжку, вядома, шкода, але її можна акуратно висушити. Книжку можна, але калі буслик зваліўся, у книжцы была наша коска. Ай-ой-очки, і коска промокла і запецкалася. Яшчэ горш, Ромал. Побилася? Не, зникла. Як зникла? Куди зникла? У тым і справа, што невядома куди. Може, коска поспіла вискочити перед тим, як бусик з книжкою у лужині опинився? Ці яна увогуле у іншій книжці була? Ромал, не думаю. Мы с бусликом сегодня целый день коску кликали, и она не отгукается. Дик, давай ще раз її покличем. Може, коска була у книзі на самій далекій полиці і вас не чула? Давай. Косочка, ты нас чуешь? Коска, ходи, коли ласка, до нас. Ромал, бачиш, нема коски. А куди яна могла зникнути? Не засталася ж у лужині? Яна, вода размывает чорнила. Магчыма, яна і друкарську фарбу розмиває. Хочеш сказати, нашу коску змила? Ромал, а я тобі про що? Жах який! І що ж нам робити? Не ведаю. Бідна наша коска! Яна, спини плач. Хопить буслика, який увесь день у своїм покойчику вільгать розводить. Слязьми гору докладно не допоможеш. А як же мені не плакать? Навіщо ти мені про це жахливе здарення розказала? Каб ми разом придумали, як коску вернуть. Тоді давай думати. Щиро кажучи, я увесь день про гэта думаю. І мені у голову нічого не приходить. Рися, а де та книжка, яку буслик у лужину упустив? Де вон лежить. А давай її прогортаємо. Кожну сторонку переглядім. Ромал, навошта, Яна? Коска, калі была б у гэтай кніжцы, ужо до нас бы вийшла. А раптом у книжці від води сторонки склеїлися, і коска не може вибратися. Ромал, Яна, добрая ідея. Я не здарма з тобою поділилася. Ой. Коска! Косочка, гэта ти, привітання! Салют, як ми раді тебе бачити, Ромал! З тобою все у порядку? Усьо, ды не зусім. Привітанне усім. Коска, ти простудилася? Крыху. Я ж не збиралася холодную ванну приймати. Ай, бедная ты. А чому ти не отгукалася і до нас не летела? Ми цілий день тебе кликали, Ромал. Да я сама адмывалася і сукенку мыла, а пасля прасавала. Лужина ж была не толькі холодная, але і брудная. Ты могла нас як-нибудь попередить, что с тобой все у порядку. Мы так хвалявалися, Ромал.
Да у мяне голасу зусім не было. Я прыляцела, прасіла гледачоў, каб яны вас папярэдзілі. Але, напэўна, яны мяне не зразумелі. Вось яно што. Я і паляцела, выпіла лячэбнай гарбаты, і мне крыху палепшала. Рмаў, я пабягу бусліка супакою, а то я малую пакойчыку цэлая мора наплача. Коска, не краўдуй, калі ласка, на бусліка. Ён не спецыяльна кніжку ў лужыну упусціў. Не крыўдую я ніколечкі. Выдатна, што ў малога такая вялікая прага да чытання, але і на правілы ўсё ж не трэба забывацца. Сапраўды, чытаць трэба седзячы, кніжку трымаць на адлегласці і каб было дастаткова светла. А то і можна і вочы сапсаваць, І нават у небяспечную гісторыю трапіць. Коска, буслік просіць у цябе прабачэння. Малы расстроіўся, што ты на яго злуешся. Я не злуюся ніколечкі. Будзе бусліку навука. І ўсім нашым гледачам. Мы ўжо ўзгадалі асноўныя правілы чытання. Косачка, табе што-небудзь прынесці? Не, дзяўчынкі, дзякуй. Мне ўжо значна лепш. Тады давайте мультфільм глядзець. Ад прагляду настрой паляпшаецца. А добры настрой дапамагае хутчэй паправіцца, Рмаў. Дзякуй, дзяўчынкі, за клопат. Мультфільм, сябры. А зараз... Коска не трэба. Мы самі ўсё скажам, а ты, горлачка, паберажы. Рмаў, зараз час рыхтавацца да сну. Таму чысцім зубкі, мыем тварак і бяжым у ложачкі. На мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.